Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Інтэлектуальныя спаборніцтвы, конкурсны дзень. Удзельнікі алімпіяды школьнікаў саюзнай дзяржавы напісалі сачынення па творах беларускіх і рускіх класікаў. Договор об узаемадзеянні. Пракуратура Віцебскай вобласці і ВДУ імя Машэрава разам будуць рыхтаваць студэнтаў юрыдычнага факультэта. Помнік архітэктуры ў надзейныя рукі. Манастыр бернардынцаў у Дуброўні прадалі на аукцыёне. Галоўнае жаданне. У Віцебскім раёне сёння налічваецца 7 дзясяткаў сялянска-фермерскіх гаспадарак. Яны займаюцца вырошчваннем гародніны, развіваюць жывёлагадоўлю. Сярод тых, хто ўзяўся за ўласную справу, нямала маладых людзей, выхадцаў з горада. Чым прываблівае іх фермерства і чаму? Нашы корэспандэнты побывали у одной из таких гаспадарак. Когда есть возможность, конечно, постоянно. А так сразу вначале приучали хлебом. Вось так Алексей Тычына песціць сваіх буронак. Заўважае, любоў да жывёлы перадалася ад бабулі, у якой з ранняга дзяцінства адпачываў падчас канікулаў. Зараз у маладога фермера 7 кароў. Іх набыў сёлета. Гаворыць, выгадная справа, якая заўжды акупіцца. Варта толькі, каб было жаданне і рукі, якія не баяцца працы. Самое тяжелое – встать утром. Больше тяжелого ничего нету. Подоить, убрать – это проблемы нет. Это просто моментный физический труд. Вмещаемость моего помещения до 50 голов. То бишь вот 50 голов мы нацелены. Это планируется за 2 года. Может быть, даже закредитуемся через год, чтобы приобрести сразу 50 голов. Пачынаў Алексей 3 гады таму са свінаводства, аднак справа не пайшла. Гаворыць, парасят стала ўсё складаней збываць. А жывёлагадоўля малочнага накірунку – выгаднае ўкладанне, якое заўжды акупіцца. Прывёў у парадак памяшкання для ўтрымання жывёлы. Яго набыў за ўласныя сродкі. Кармленне, даенне – усё строга па тэхналогіі. Доим постоянно. Доение, после доения. Все есть, соблюдаем все. Кармы для сваіх рагуль рыхтуе сам, дапамагае брат, разам робяць одну справу. Мясцовыя ўлады аказалі падтрымку ў набыцці дадатковых гектараў зямлі. Мы не можем стоять на месте, решили как-то развиваться, что нам надо развиваться в дойном направлении. Понимаем, что нам нужна земля еще, и немало земли, скажем так, 107 гектар. Это не маленький участок, это тяжело в обработке, и посеять, это очень затратно первый год будет. Обратился в райисполком, помогли, выслушали, поддержали, поверили в меня. Зямля не павінна пуставаць, а жадаючым гаспадарыць на ёй зялёнае святло. У гэтым зацікаўлены і мясцовыя ўлады. Таму аказваюць усебаковую падтрымку тым, хто вырашыў заняцца аграбізнесам. Если хозяйство приходит фермерское с бизнес-планом наперед, на 5-10 лет, то мы им предоставляем даже и земли хорошего такого качества, чтобы они могли там продукцию выращивать и заниматься животноводством. Выделяются деньги в банке для развития фермерского хозяйства, и закупается и техника, не только трактора, но и прицепное все орудие. Также можно и построить строитель, купить материалы. То есть все делается в районе для развития крестьянского фермерского хозяйства. Узаемаразуменне, падтрымка з боку дзяржавы даюць станоўчы вынік. Фермерства сёння прыносіць рэальны даход і адыгрывае важную ролю ў стварэнні харчовай бяспекі краіны. Інна Кіріенкава, Константин Лебедзеў, навіны Віцебскі раён. Інтэлектуальныя спаборніцтвы, конкурсны дзень. Удзельнікі алімпіяды школьнікаў саюзнай дзяржавы, Расія і Беларусь, гістарычная і духоўная агульнасць пішуць сачыненне. Гэта абавязковы тур алімпіяды. У кожнай каманды свае рытуалы на ўдачу. Зранку каля 200 юнакоў і дзяўчат з 24 рэгіёнаў Расіі і 9 каманд з Беларусі размясціліся ва аўдыторыях Віцебскага дзяржаўнага тэхнічнага каледжа. На сачыненне ў форме эсэ або водгуку адведзены 4 гадзіны. Тэмы ў сакрэце. Вядома, што гэта творы рускіх і беларускіх класікаў. Не проста шанец прадэманстраваць свае веды, талент і эрудыцыю, а і магчымасць атрымаць прызы ад саюзнай дзяржавы. А яшчэ перамога ў алімпіядзе саюзнай дзяржавы дае права 11-класнікам Беларусі на залічэнне ва установу вышэйшай адукацыі па профілі. Школьники нашей Республики Беларусь, они
Победители награждаются премией специального фонда президента Республики Беларусь по социальной поддержке талантливой молодежи. Олимпиада школьников Союзного государства Республики Беларусь ежегодно включается в перечень международных олимпиад. Это дает право выпускникам, 11-классникам на зачисление в учреждение высшего образования по профилю. Олимпиада очень важна, потому что в наше непростое время нужно напоминать о том, как важно дружить, как важно помнить свои корни, свою историю, как важно знать историю не только своей земли, не только своей родины, да? Как важно жить в добрососедских отношениях. Для детей это очень важно, помнить историю своей страны, историю наших стран, Беларуси и России, они неразделимы. Вот, мы стараемся тоже в Российской Федерации воспитывать именно так, возить на экскурсии в такие места, связанные с историей. Вот, мы очень ждем поездки в Полоцк. Вообще экскурсионная программа насыщенная. Нет ни секундочки куда-то по своим делам сходить. Вот, детям очень интересно. У нас очень много материалов, с которыми мы можем поделиться. Завтра у нас пройдет 2 мастер-класса. Один мастер-класс будет на базе центра, STEM-центра. Это тоже заинтересует, уверена, многих руководителей российских команд. И второй мастер-класс, это мастер-класс пройдет в Центре дошкольного общего среднего образования. Это будет связано непосредственно с педагогической нашей профессией. Для кіраўнікоў каманд Олимпиады саюзнай дзяржавы Витебский областный институт развития адукации организовал знакомство со своими проектами у форме интерактивных пляцовок и майстер-классов. У программе таксама тематичное кино. Новая стужка классная от национальной киностудии «Беларусьфильм». А яшчэ насычаная экскурсия по старажытным Полацку. Софийский собор, Полацкий дзяржаўны университет имя Ефросіні Полацкай и кадэцкае вучилище. Тем часом прокуратура Витебской области и ВДУ имя Машерова заключили договор об узаемодзеянні при падрыхтоўцы студэнтаў юрыдычнага факультэта. Цяпер у лепшых выпускнікоў установы адукацыі будзе магчымасць у поўнай меры рэалізаваць атрыманыя веды і навыкі ў галіне кантролю за выкананнем закону. Яшчэ одна важная задача – глыбей уцягнуць студэнтаў у працэс расследавання справы аб геноцидзе беларускага народа. Прокурор в области Андрей Скурат сустрэўся з кіраўніцтвам і студэнтамі універсітэта, расказаў аб дзейнасці ведомства і растлумачыў умовы паступлення на службу ў органы прокуратуры. Ён таксама адзначыў высокі ўзровень ведаў спецыялістаў, якія атрымліваюць адукацыю ў ВНУ, і выказаў спадзяванне на далейшае цеснае супрацоўніцтва з юрыдычным факультэтам. Наши прокурорские работники смогут принимать участие в работе экзаменационных комиссий, смогут работать на юридическом факультете и принимать участие в вычетке лекций, введении каких-то практических занятий, факультативных занятий. И делается это для того, в первую очередь, чтобы более углубить практикоориентированность того образования, которое здесь дается в университете. Для того, чтобы университет мог для нас подготовить наиболее качественного студента и молодого специалиста, а мы, в свою очередь, получить работника, который на первом своем рабочем месте может без проблем влиться в коллектив и дать те результаты, которых мы от них ожидаем. Студенты проходят практику в прокуратуре города Витебска, других прокуратурах районов Витебской области, трудятся внештатными сотрудниками. На регулярной основе прокуратура проводит на нашей базе научно-практические семинары, диалоговые площадки, научно-практические конференции. Прокуратура считает необходимым стать ближе к юридическому факультету для того, чтобы с молодых ногтей подбирать себе и воспитывать своих новых сотрудников. Мы готовы поддержать прокуратуру в этом. Важно, каб на службу ў прокуратуру в области прыходзілі маладыя людзі, якія любяць сваю краіну, гатовы абараняць інтарэсы дзяржавы і правы грамадзян, пастаянна развівацца і павышаць узровень ведаў, адзначыў Андрей Скурат. Сёння больш за 30% супрацоўнікаў прокуратуры рэгіёну з'яўляюцца выпускнікамі юрыдычнага факультэта Витебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машерова.
Манастыр бернардынцаў у Дуброўні прадалі на аўкцыёне за базавую велічыню. Невыкарыстоўваемы помнік архітэктуры 19 стагоддзя за апошнія гады неаднаразова прапаноўваўся да продажу, але жадаючых набыць аб'ект не было. Новым уласнікам стала прыватнае прадпрыемства з Мінска, якое працуе ў сферы аховы здароўя. Па умовах продажу пакупнік павінен правесці рамонтна-рэстаўрацыйныя працы ў тэрмін не больш за 5 гадоў пасля набыцця будынка. В настоящее время комитетом к продаже предлагается 7 объектов со статусом историко-культурной ценности. Среди них монастырь в Глубоком, усадебные дома в Толочинском и Ушачском районах, станционный дом и корпус спиртзавода в Сенинском районе. Большинство объектов предлагается к продаже на аукционе с установлением начальной цены, равной одной базовой величине. Всего с начала года комитетом проведено 112 результативных аукционов по продаже неиспользуемого госимущества. С пачатку года продаж дзяржмаёмасці, якая не выкарыстоўваецца, дазволіла папоўніць дзяржаўны бюджэт вобласці на суму амаль 3,5 мільёна рублёў, а таксама задзейнічаць аб'екты ў эканоміцы. Дорога патрабуе дысцыпліны. Спецыялісты транспартнай інспекцыі Віцебскай вобласці кантралююць арганізацыю перавозак пасажыраў маршрутнымі таксі. Праца комплексная, незалежна ад часу сутак, надвор'я і інтэнсіўнасці руху на ўчастках дарог. Падчас рэйдавых мерапрыемстваў супрацоўнікі правяраюць тэхнічны стан аўто, наяўнасць тэхагляду, страхоўкі і права на кіраванне транспартным сродкам, а таксама стан вадзіцеля. Асаблівая ўвага колькасці пасажыраў у салоне маршруткі і спраўнасць рамянёў бяспекі. Як адзначаюць спецыялісты, невыкананне элементарных правілаў можа прывесці да цяжкіх наступстваў. Каб паездкі для ўсіх удзельнікаў руху былі камфортнымі, а галоўнае бяспечнымі, праводзіцца рэгулярны моніторинг ситуации на дорогах. Данное мероприятие направлено на проверку маршрутных такси, которые ежедневно перевозят тысячи жителей региона. В рамках проводимой работы мы уделяем первостепенное внимание контролю за провозом пассажиров сверхустановленной заводом-изготовителем транспортного средства нормы, режимов труда и отдыха водителей. Кроме того, в зоне постоянного внимания нас и наших коллег из подразделений госавтоинспекции находятся и оперативные аспекты безопасности. Соблюдение установленного скоростного режима, обязательное использование пассажирами ремней безопасности и повышение водительской дисциплины при управлении транспортными средствами. В результате реализации контрольных мероприятий было изъято и поставлено на штрафные стоянки 50 транспортных средств, из которых 47 автомобилей такси, 2 маршрутных транспортных средства категории М2 и М3. Найбольш частыя парушэнні, перавышэнне дазволенай колькасці пасажыраў, праезд на чырвоны сігнал светлафора і стварэнне аварыйных сітуацый з-за рэзкага перастраення з паласы ў паласу. Рэгулярныя прафілактычныя мерапрыемствы ў паўночным рэгіёне з удзелам супрацоўнікаў транспартнай і дзяржаўтаінспекцыі дазваляюць нагадаць вадзіцелям правілы перавозкі пасажыраў і папярэдзіць аварыі. Адразу 2 спробы ўвозу наркотыкаў на тэрыторыю ЕАЭС спынілі віцебскія мытнікі. У першым выпадку псіхатроп знайшлі ў грамадзяніна Германіі, які ехаў праз пункт пропуску Грыгароўшчына з Латвіі. На наяўнасць забароненых рэчываў паказаў службовы сабака. Пры доглядзе аўтамабіля мытнікі знайшлі 4 пакецікі і ёмістасць з марыхуанай, а экспрэс-экспертыза пацвердзіла, што гэта псіхатроп. Во втором случае служебная собака из пункта пропуска Григоровщину указала на прибывшего из Латвии мужчину, проживающего в Эстонии. При досмотре его автомобиля Toyota RAV4 в подлокотнике обнаружена заводская упаковка табака, в которой находилась смесь из марихуаны и веществ растительного происхождения весом более 8 грамм. Водитель на момент пересечения границы находился в состоянии наркотического опьянения, что было установлено медицинским освидетельствованием. Па першым факце віцебскай мытні распачата крымінальная справа. Санкцыя артыкула прадугледжвае пазбаўленне волі да 5 гадоў. Па другім факце матэрыялы праверкі перададзеныя следчым. У
У горадзе над Дзвіной ладзяцца адкрытыя абласныя спаборніцтвы па спартыўнай гімнастыцы «Юная надзея» сярод 7 і 9-гадовых хлопчыкаў і дзяўчынак. На змену вопытным майстрам прыходзяць юныя атлеткі, хто толькі робіць першыя крокі ў прафесійным спорце. Дапамагае ім у гэтым Міністэрства спорту і турызму і Беларуская асацыяцыя гімнастыкі. Каб у юным узросце вылучыць перспектыўных атлетаў, спецыяльна ладзяцца рэспубліканскія спаборніцтвы «Юны чэмпіён». А абласны турнір «Юная надзея» – гэта і ёсць папярэдні прагляд і адбор таленавітых гімнастак. Сёлета мясцовыя старты сабралі больш за 50 спартсменак з Віцебска і Оршы. У удзельніц ёсць магчымасць павысіць свой спартыўны разрад. Лягчэй гэта зрабіць у канкурэнтнай барацьбе, калі бачыш выступленні саперніцы і імкнешся без памылак выканаць свае практыкаванні на асобных снарадах. В первом этапе было выявлено определенное количество девочек, и в этом году у нас изменения произошли в том, что еще было несколько этапов областных соревнований, но в рамках республиканских, именно в таких городах, как Барановичи, Бобруйск, Гродно. И наши девочки, они участвовали фактически уже 4 раза, это будет у них 5-й раз участие. Естественно, они набирают свою программу. Я участвую по 3-му взрослому разряду. Получается у меня больше всего, наверное, вольная, а не получается брусья и бревно. Планирую выступить на 1-е, 2-е или 3-е место. Тренер мне говорит больше тянуть носки и колени. Па выніках спаборніцтваў будзе сфарміравана зборная Віцебскай вобласці. Яна прадставіць паўночны рэгіён на рэспубліканскіх спаборніцтвах «Юны чэмпіён», якія 13 лістапада стартуюць у Мінску. Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. Па інфармацыі Віцебск аблгідрамета ў бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна, часам дажджы. Ноччу і раніцай месцамі слабы туман. Вецер паўднёва-заходні 4,9, месцамі парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +2, +7, днём +6, 10. У Віцебску воблачна, часам дождж, ноччу і раніцай слабы туман. Вецер паўднёва-заходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +3, 5, днём +7, 9.